Восень. Для кагосьці меланхолія, для кагосьці утульнасць. Але што бачылі ў ёй найвялікшыя беларускія мастакі? Для Фердынанда Рушыца восень – гэта вяртанне да каранёў. Яго карціна «Стары дом» – гэта не проста пейзаж. Гэта сімвал спакою традыцыі ў змрочную, але родную пару. А Вітольд Бялыніцкі-Бяруля бачыў іншае. Ён прыслухоўваўся да гаворкі прыроды. Назваўшы карціну радкамі з Пушкіна, ён паказаў, што нават сумная пара можа быць неверагодна яркай і поўнай жыцця. Валер'яна Жалтак пераносіла восень у дом. Яе галоўным жанрам стаў нацюрморт. Яна бачыла прыгажосць не ў маштабных краявідах, а ў дарах прыроды. Гэта восень яе падзяка за ўраджай. А вось Леанід Шамялёў бачыў у восені гармонію. Яго ліставей не проста пейзаж. Гэта гісторыя пра тое, як чалавек і прырода становяцца адным цэлым, знаходзячы супакой у залатым лісці. 4 мастакі, 4 розныя погляды, але ўсе яны пра адну беларускую восень. Нашу восень.